апошнія словы, пакінутыя Раманам Бандарэнкам у дваравым чаце. Я выходжу. Сёння выйшлі іншыя. У дварах, ва універсітэтах, у шпіталях, у месцах працы, на вуліцы, плошчы і праспекты. Роўна апоўдні ў памяць пра героя Рамана Бандарэнку беларусы па ўсёй краіне замерлі у хвіліне маўчання. Цэлы дзень мінчукі прыходзяць на плошчу пераменаў, каб ушанаваць загінулага Рамана Бандарэнку. Нясуць кветкі, запальваюць знічы і ўздымаюць наш чырвона-белы сцяг, за колеры якога забілі 31гадовага беларуса. На месцы, адкуль Рамана забралі карнікі, працуе наша калега Галіна Бакунчык. Галіна, табе слова. Дзякуй вялікі. Так, сапраўды, я знаходжуся ў знакамітым двары перамен альбо плошча свабоды, які называецца, але ад учорашняга дня, які атрымаў яшчэ жалобную назву мемарыял памяці забітага Рамана Бандарэнкі. Ён трывае тут ад учорашняга дня ўжо амаль суткі, літаральна праз 2 гадзіны пасля звесткі пра смерць маладога чалавека. Тут сабраліся людзі, якія цягам сутак літаральна змяняюць адзін аднаго, якія несуць без конца сюда кветкі, знічы, а таксама дзіцячыя цацкі, малюнкі. Як вядома, Раман быў мастак, і ён тут падчас творчых імпрэзаў даваў дзецям майстар-клас. І вот проста шакаваныя бацькі і дзеці прыносяць сюда у ягоную памяць гэтыя знакі жалобы і салідарнасці. Мы можам зараз паглядзець, што ўяўляе сабой гэты мемарыял. Ён сапраўды ўражвае, бо вось гэта знакамітая трансфарматарная будка, дзе былі намаляваны дыджэі адраджэння. Зараз яна фактычна цалкам абстаўленая кветкамі, свечкамі. У пераважнай бальшыні людзі моўчкі стаяць, моляцца, прамаўляюць
промовляють про себе молитвы, все відбувається у такій жалобній тишині. Але ось літерально кілька хвилин тому люди почали співати розбори муру турні, почали співати «Могутний Боже», гэты молитовний гімн білоруський. І людей додається, які почуття люди переживають, чому вони тут прийшли. Зараз ми розмовляємо з... Живе Беларусь! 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 Ось такі лозунги «Не забудем, не даруем», «Ты загинув за нас, а мы будем перемагать за тебя», «Убийцы должны быть наказаны», многие інші слогани. Іменно это «Я виходжу», тое, що апошнє сказав Роман перед виходом сюди на двор Перемен 2 дні тому. Ось гэтыя плакаты тут зараз знаходяться. Ми не будемо присутнічати у це. Люди зараз таку роблять перекличку, хто збирається вийти в неділю на марш, і ось многі кажуть, що не готові. Ми зараз таки порозмовляємо з людьми, які... Я выхожу! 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 Ну, ось таким чином люди виказують свої настрої. Трибунал! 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 Порозмовляємо з людьми, які тут прийшли. Добрий день, Белсату ефір. Скажете нам кілька слов Что сказать? про те, що зараз відбувається тут, що відбувається у вуглі Вы України. сами видите, убили нашего соседа. Ви живете у цьому дворі. Да, в соседнем доме. Що ви відаєте про Романа? Ті його знайомі з ним, який це був чоловік? Видели здесь, дети играли вместе. Вот, видели, он рисовал с детьми. То есть Рома наш герой! не могу. Рома А наш що герой! сусіди кажуть? Що жихари дома? То, що ви чуєте вокруг себе, як люди відгукаються на цю трагедію? У всех в груди очень все плохо, все клокочет. Очень большая скорбь, очень большая утрата. Это живой человек, который жил, и бац, его нет. Приехали какие-то непонятные люди и убили человека. Вы же все видите, что происходит в нашей любимой стране. Як мусить розв'язатися ця ситуація? Що ви думаєте про це? Определенные люди должны уйти. Недаром мы выходим, и люди кричат «Уходи». Дякую вам велике. Дякую. Ось таке міркування місцевого жихара, чоловіка, який був знайомий з Романом сусід. І тут люди різних возрастів, тут є люди і молодіші, і старішого віку, і зовсім діти, які прийшли з малюнками, про що я вже казала. І от бачимо, такі сім'ї стоять з малими дівчатами. Добрий день, порозмовляєте ви з нами. Скажіть, ви прийшли з дочкою, так? Не будете, добре. А ви скажете кілька слов? Несколько кажу, да. Скажіть, будь ласка, ці ви місцевий чоловік, ці ви приїхали від Не, нього? приехал. Ці як далеко? Ну, З города? с города, из центра. Чому? Що для вас важно, чому важно бути тут? Ну, вы знаете, я до конца не мог поверить, что такое все еще возможно в центре Европы. И когда это случилось, честно говоря, я не мог здесь не быть по той причине, что это произошло и со мной тоже. Вот. На его месте мог бы быть я, точно так же написать в дворовой чат. Я выхожу. Просто, знаете, человек, наверное, хотел конфликт уладить. Все про это и говорит. Но человек, не то, что он, знаете, сел. Все уже, по-моему, привыкли, что люди садятся там куда-то.
на Крестина или Джодина, да. А человека убили. Это в плохом смысле этого слова удивительно. Скажыце, як вы бачыце бліжэйшую будучыню менавіта з гэтай сітуацыі, бліжэйшую будучыню нашага грамадства, нашай краіны? Як бы вы хацелі яе бачыць? Я бы, конечно, хотел, чтобы воля народа победила. И я думаю, что после такого мы не имеем права проиграть. Дзякуй вам вялікі. Ну, Нагадаю, што мы зараз знаходзімся ў двары перамен альбо каля мемарыялу памяці Рамана, які загінуў тут, які быў забіты. Менавіта вось за маімі плячамі такі знаходзіцца плот з каляровымі лентачкамі бел-чырвона-белымі, якія Раман Бандарэнка выйшаў абараняць і за што заплаціў сваім жыццём. Нагадаю, што для вас працавала Галіна Бакунчык. Дзякуй вялікі, Галіна. Наша калега Галіна Бакунчык працавала на плошчы пераменаў, дзе ўжо другі дзень тысячы людзей праходзяць, каб уласна ускласці кветкі, запаліць знічы. Яшчэ вернемся на плошчу пераменаў. Зрэшты, на момант давайце ўсё ж такі яшчэ паслухаем сведчанне тых, хто прыйшоў у гэтае знакавае, адначасова і гераічнае, але таксама і трагічнае месца, можна сказаць, месца злачынства, адкуль выкралі Рамана Бандарэнку, збілі і проста забілі чалавека. Переживается как личная утрата просто. Очень тяжело. Сегодня весь день думали про этого парня. И сейчас вечером такая новость. Это ужасно. Это как будто всех нас убили. Вот вчера парень был сын у матери, а сегодня его нет. Невозможно жить в стране, где тебя могут изнасиловать, убить, пытать и не понести никакого наказания после этого. В этой стране свою жизнь представить для меня невозможно. И для любого человека, который уважает себя, также невозможно представить жизнь в этой стране. Я уверен. Поэтому мы все просто обязаны выступить с единым фронтом и бороться с этой диктатурой. Это очень больно, что такое происходит в нашей стране. Ну и честно, я не мог даже представить, что такое возможно в мирной Беларуси, что белорусы будут убивать белорусов. Это вообще ужасно. Просто жалко, что вот такая молодежь наша, действительно, наше светлое будущее, а они их уничтожают. Этот террор надо прекращать. Великий смуток, великий боль, бесконцы и остается Никольин уже. Я не могу даровать, я не могу распаволиться ни на хвилину. Вельмі спачуваю бацькам Романа. Стою тут, как скончились все катавания наших самых креативных, самых красивых детей. Не хочу, как гэтые нелюди били их, сбивали. Боль, которая разъедает нашу душу и наше сердце, она навсегда с нами. Она объединяет людей и сердца. И мы будем идти до конца и бороться за свободу, чтобы эти люди не умерли просто так. Памяць Рамана Бандарэнкі ўшанавалі сёння і ў Варшаве. Людзі сабраліся пад амбасадай Беларусі ў Польшчы і ўсклалі кветкі, запалілі знічы. На месцы прысутнічаў таксама былы амбасадар Беларусі ў Польшчы, а таксама былы міністр культуры нашай краіны, сябра прэзідыуму Каардынацыйнай рады Павел Латушка. Мне страшно, мне больно за своих родных, за своих соседей, за своих близких, за всю нашу страну, что мы терпим это.
погибают люди, то есть это происходит насильственно. Люди, которые выходят на мирные протесты, которые хотят жить в светлой стране. Очень страшно, когда в твоей родной стране происходят такие вещи, когда ты боишься поехать домой к своим родным, близким. Страшно, страшно, очень хочется, чтобы наконец-то эта власть свергнута была, и чтобы люди не умирали за то, что они просто хотят высказать свою позицию и сказать то, что они хотят сказать. Происходят ужасные вещи, но на фоне этого происходит и хорошее. То есть сейчас зарождается наша новая нация. Его смерть не пройдет бесследно, и мы все-таки победим. Живи Беларусь! Ўжо зараз вітаю ў нашай студыі спадара Паўла Латушко, кіраўніка народнага антыкрызіснага кіравання, таксама сябра прэзідыуму Каардынацыйнай рады. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Павел, вы калісьці працавалі амбасадарам Беларусі ў Польшчы, былі з таго боку у будынку. Сёння вы былі каля будынку вось на гэтай акцыі памяці. Падаецца, гэта дзень, гэта той час, калі кожны чалавек павінен рабіць вось сумленны выбар, незалежна ад таго, дзе ён працуе, на якой ён пасадзе. Гэта час пераломны. Так, сапраўды, кожны з нас праходзіць гэты крытычны момант, і сёння для мяне ён быў, можа, не настолькі яскравы, калі я выйшаў перад будынкам Купалаўскага тэатра, калі пайшоў на плошчу Незалежнасці і патрабаваў адстаўкі міністра ўнутраных спраў Беларусі Караева, Барсукова, першага намесніка, дырэктара дэпартамента выканання пакарання ў нашай краіне. Але таксама гэта быў эмацыйны момант, бо калісьці я падпісваў натарыяльны акт аб набыцці гэтага пасольства будынку. Гэта важна, гэта прыкмета нашай незалежнасці, але сёння мы абсалютна разумеем, што тыя дыпламаты, якія працягваюць працаваць на карысць рэжыма, яны самі для сябе тлумачаць, што яны робяць нібы штосьці добрае для Беларусі, а яны ўсё больш пагаршаюць сітуацыю, бо кожны з іх павінен зрабіць маральны выбар сёння, у гэтую хвіліну і зараз. Ці ён на баку праўды, ці ён на баку зла. Гэта вельмі важны выбар, гэта цяжкі выбар, я разумею, але яго трэба зрабіць, бо будучыня ў Беларусі толькі адна, дэмакратычная. І тое, што адбылося учора, на жаль, у Мінску, яшчэ адно сведчанне, прыкрае сведчанне, вельмі жудаснае сведчанне, але ў нас няма шляху назад. Мы павінны ісці толькі наперад. Сёння таксама тысячы людзей выйшлі вось на гэтыя акцыі памяці Рамана Бандарэнкі, выходзілі на заводах, напрыклад, на кераміне 200 чалавек сталі ў ланцуг, выйшлі, паказалі. Аднак карнікі не спыняюцца. Сёння хапалі людзей. Вось недавно літаральна паведамленне гадзіну таму на праспекце Дзяржынскага людзі выйшлі з лампадкамі, са свечкамі, іх зацягнулі ў сіні бус. Пад Менскай катедрай, дзе біскуп Юрый Касавуцкі служыў імшу за загінулага, таксама дзяжурыць бус і кіроўца ў балаклаве. Таксама сёння вядома, што ў СІЗА КДБ апынулася таксама сябра Каардынацыйнай рады Алана Гебрэ-Марыям, 23гадовая дзяўчына, прадстаўніца Святланы Ціханаўскай у моладзевай палітыцы. Абсалютна тыя людзі, абсалютна, здаецца, ніякіх маральных тармазоў не маюць і не збіраюцца спыняцца. Не збіраюцца, але я думаю, што народ пераможа, бо ўсё ж такі яны павінны служыць народу, а не служыць таму чалавеку, які робіць злачынства і кіруе іх на злачынства. Бо фактычна толькі народ можа быць на сённяшні дзень гарантам Канстытуцыі. Тая асоба, якая павінна гарантаваць Канстытуцыю, кожнага дня яе парушае. Ён не глядзіць нават, я не здзіўлюся, калі ён увогуле чытаў ли ён калісьці ў сваім жыцці Канстытуцыю, што там напісана. Бо калі пакласці гэта як галоўны дакумент на яго рабочы стол, ён павінен яго трымаць адкрытым і глядзець на тыя артыкулы, які кожны дзень ён парушае. Так вось гэтыя людзі ў балаклавах, яны таксама павінны зразумець, што настаў час адказнасці, і таму мы робім вельмі дакладныя, канкрэтныя захады,
справе. Мы на подставе доклада, які быў прадстаўлены 2 тыдні таму ў рамках АБСЕ, будем ініцыяваць працэдуру прыцягнення да крымінальнай адказнасці ў адпаведнасці з нацыянальным заканадаўствам. Мы перадалі ўжо шэрагу краін, такіх як Польша, Аўстрыя, Нідерланды і гэтак далей, сведчанне аб тым, якому гвалту былі падвергнуты грамадзяне гэтых краін. Чаму грамадзяне гэтых краін? Таму што менавіта ў гэтых краінах, калі у адносінах грамадзян быў гвалт, яны могуць абсалютна спакойна, свабодна ўзбуджаць крымінальныя справы. А мы, калі маем гэтыя сведчанні, можам ініцыяваць гэтай справы. Далей мы будзем пашыраць юрысдыкцыю пра адказнасць у адносінах злачынстваў, якія былі супраць нашых грамадзянаў. Наступны крок – гэта стварэнне міжнароднага механізму крымінальнай адказнасці па Беларусі у адносінах усіх тых, хто здзяйсняе злачынства ў нашай краіне. Усе будуць пакараны. Я нават, калісьці мы дыскутавалі тут гэтае пытанне, ці павінен такой механізм існаваць, калі Беларусь будзе дэмакратычнай і незалежнай? Міжнародны механізм. Я сказаў, так, павінен. Бо мы павінны паказаць усяму свету, што нельга так рабіць з народам у 2021 стагоддзі, калі людзей падвергаюць гвалту, рэпрэсіям, насіллю, катуюць, забіваюць, збіваюць кожнага дня. Аб гэтым павінен даведацца ўвесь свет. І ўсе гэтыя карнікі, якія робяць, яны стануць перад гэтым судом, міжнародным судом. Дарэчы, навіна пра смерць Рамана Бандарэнкі таксама разышлася па ўсім свеце. Забойства нашага гераічнага суайчынніка ў еўразвязе назвалі ганебным вынікам дзеянняў беларускіх уладаў. З заявай выступіла прэсавая служба кіраўніка дыпламатыі Аб'яднанай Еўропы Жозепа Барэля. Гэта абуральны і ганебны вынік дзеянняў уладаў Беларусі, якія не толькі непасрэдна ды гвалтоўна праводзілі рэпрэсіі супраць уласнага насельніцтва, але і стварылі абставіны, у якіх могуць адбывацца такія беззаконныя гвалтоўныя дзеянні. Мы чакаем ад уладаў спынення гвалту і пераследу, неадкладнага і безумоўнага вызвалення ўсіх самавольна затрыманых асобаў, у тым ліку палітычных зняволеных, а таксама поўнага і празрыстага расследавання ўсіх парушэнняў правоў чалавека ды злоўжыванняў і прыцягнення вінаватых да адказнасці. Еўразвяз ужо ўвёў санкцыі супраць 55 асобаў, адказных за гвалтоўныя рэпрэсіі ды запалохванне, і гатовы ўвесці дадатковыя. Ёсць вось гэтыя таксама заявы, аднак, я думаю, многія людзі ў Беларусі пытаюцца, а што вось акрамя заяваў, акрамя санкцый супраць нейкіх дзясяткаў людзей, чыноўнікаў, што яшчэ можа зрабіць вольны свет, у тым ліку для нашай краіны? Мы таксама пытаемся, але не толькі пытаемся, мы дзейнічаем, бо ёсць незразуменне ў беларускім грамадстве, чаму так павольна Еўрапейскі Саюз рэагуе на тую сітуацыю, ганебную сітуацыю, якая склалася ў нашай краіне. Чаму не рэагуе на гэтае пытанне таксама Расійская Федэрацыя? Не бачыць таго факту у нашых... Мы атрымалі звесткі з Міністэрства ўнутраных спраў, абсалютна дакладныя копіі дакументаў, у якіх ёсць сведчанне, што 3 дні таму назад ужо былі дадзены аб прыцягненні да адказнасці, затрыманнях, арыштаванні 25 800 грамадзянаў нашай краіны, грамадзян нашай краіны. Значыцца, з сённяшнім днём гэта ўжо 26 000 чалавек. 4 000 грамадзян Беларусі падалі адпаведныя заявы ў следчыя органы дазнання, у пракуратуру аб узбуджэнні крымінальных справаў. Ніводная крымінальная справа не ўзбуджана. Пры гэтым узбуджаны крымінальныя справы супраць грамадзян Беларусі. Мы павінны сёння казаць, што палітычных зняволеных у нас не 120, у нас фактычна 1000 чалавек, бо ўсе тыя, хто сёння праходзяць па крымінальных справах і затрыманы, яны фактычна з'яўляюцца палітычна зняволенымі. І Еўрапейскі Саюз павінен вельмі дакладна выказаць сваю пазіцыю. Я звярнуўся 3 дні таму назад да старшыні Еўрапейскага парламента, бо мы чулі і ўсе бачылі рэзалюцыю Еўрапейскага парламента. Узнікае пытанне, як яна выконваецца. Я напісаў сёння ліст кіраўніку знешняй палітыкі, намесніку старшыні Еўрапейскага Саюза Барэлю, што мы чакаем абсалютна ясных, дакладных крокаў. Учора на міжнароднай канферэнцыі ў Рызе па запрашэнні міністра замежных спраў Латвіі я падкрэсліў, давайте паглядзім хаця ж бы на 2011 год. Тады ў спісках асобаў, якім быў забаронены ўезд на тэрыторыю
Еўрапейскага Саюза значылася 170 чалавек, але рэпрэсіі былі жудасныя, але непараўнальна да сённяшніх рэпрэсій былі санкцыі у адносінах адпаведных кампаній, кашалькоў, якія фактычна карумпаваныя і кантралююцца рэжымам. На сённяшні дзень гэтага няма. Таму мы будзем праводзіць вельмі актыўную працу. Мы накіравалі таксама лісты сёння шэрагу міністрам замежных спраў і Літвы, і Аўстрыі. Мы дамовіліся наступным тыдні правесці брыфінг для еўрапейца аб тым, што можа зрабіць Еўрапейскі Саюз. Гэта першае, значна пашыраць спісак асобаў, якім будзе забаронены ўезд на тэрыторыю Беларусі. Гэта не толькі палітычныя асобы, не толькі кіраўніцтва краіны, гэта суддзі, гэта супрацоўнікі міліцыі, гэта пракуроры. Наступнае, увесці эканамічныя санкцыі. Эканамічныя санкцыі могуць быць як камерцыйныя, так і фінансавыя. Камерцыйныя санкцыі ў адносінах канкрэтных кашалькоў Лукашенка, у адносінах тых асобаў, якія карумпаваныя, якія выводзяць капітал з дзяржаўных кампаній за мяжу і застаўляюць у якасці прыбытка за мяжой. Фінансавыя санкцыі – гэта банкаўская сістэма. І тут можа быць пералік даволі значны. Еўрапейскі Саюз павінен сказаць сваё слово, бо народ Беларусі гэтага чакае. Народ Беларусі змагаецца, терпіць. Гінуць людзі, іх арыштоўваюць, іх збіваюць, іх катуюць. І еўрапейскае грамадства павінна сказаць сваё слово. Еўрапейскія палітыкі, прабачце, бо еўрапейскае грамадства абсалютна салідарна з намі. Мы час дзейнічаць. Спадар Павел, вось вы кажаце пра банкаўскую сістэму. Варта нагадаць, што літаральна некалькі дзён таму нелегітымныя ўлады папросту скралі грошы з рахункаў ахвяраў катаванняў, тых людзей, якіх затрымоўвалі, збівалі, і неабыякавыя нашыя суайчыннікі за мяжой збіралі грошы па ўсім свеце, каб ім дапамагчы пакрыць гэтыя штрафы, а іх проста спісалі з рахункаў. Тут сапраўды паўстае пытанне, што на такія дзеянні павінен быць адказ з боку цывілізаванага свету, міжнароднай банкаўскай сістэмы. Узгадалі вы таксама пра тое, якая пазіцыя ў Расіі, але сёння вось прэс-сакратар Пуціна Пяскоў, ён адназначна сказаў, што вось чаго вы абвінавачваеце, што мы падтрымліваем Лукашэнку. Мы падтрымліваем, цытата, легітымнага кіраўніка Беларусі, прэзідэнта. Мы неаднойчы казалі расіянам, расійскім партнёрам пра сродкі масавай інфармацыі, пра каналы камунікацыі, якія ў нас існуюць, аб тым, што зараз існуе пагроза для Расіі наступнага характару. Большасць беларусаў заўсёды адносілася, ставілася да расіян вельмі прыязна і цёпла. І мы разумеем, што такое стаўленне ёсць у большасці расіян, якія пражываюць на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. І гэта было вельмі важна. Ну, беларусы, ў прынцыпе, людзі, якія талерантныя, яны хочуць сябраваць, а не хочуць мець нейкіх канфліктаў ці крызісаў. Лукашенко менавіта быў той крызіснай сітуацыі, застаецца на сённяшні дзень крызіснай сітуацыі не толькі ў адносінах да Расіі, фактычна з усім светам, з усімі суседзямі вакол Беларусі. І мы кажам, ну добра, беларусы чакаюць вельмі яснага, адназначнай ацэнкі таго, што дзеецца сёння на тэрыторыі Беларусі. 26 тысяч затрыманых на працягу 3 месяцаў. І палітыкі Расіі гэтага не бачаць, яны гэтага не чуюць. Тое, што забіваюць людзей, колькі трэба пакласці на стол, апублікаваць у сродках масавай інфармацыі сведчанняў, відэа, фотафіксацыі аб тым, які гвалт быў ажыццёўлены, сведчанняў пісьмовых, ажыццёўлены ў адносінах нашых грамадзянаў. І расійскія палітыкі гэта не бачаць. Яны кажуць, што здмухаецца пратэст. Я сказаў учора на гэта, ну, сапраўды, засталося толькі арыштаваць кожнага беларуса. І пратэстаў тады, напэўна, не будзе, бо ўсе будуць сядзець у вязніцах. Но ці можна падтрымліваць той дыялог, які ёсць сёння ў Беларусі? Гэта ж зразумела, значыцца, што гэта каардынуецца, гэтае пытанне. Гэта не дыялог, гэта псеўдадыялог, гэта імітацыя ўвогуле якога-небудзь дыялогу, бо фактычна ніводнага палітыка Беларусі ў гэтым дыялогу не прымае ўдзел. Яны ўсе сядзяць у турмах, альбо яны знаходзяцца за мяжой. І вось пытанне ацэнкі Расіі. Ці яна разумее рызыку, што сёння пачаўся працэс у беларускім грамадстве, калі больш і больш беларусаў будзе негатыўна ацэньваць расійскія дзеянні ў адносінах да нашай краіны. Ці не нагадвае нам гэту гісторыю, сучасную гісторыю аднаго з суседзяў? Я думаю, што ў нейкім сэнсе нагадвае. Так вось аналітыкі маскоўскія, палітыкі маскоўскія павінны пачуць гэта і зразумець. Рызыкі ўзрастаюць. Беларусы хочуць сябраваць, але беларусы чакаюць і праўдзівай, яснай ацэнкі з боку расійскіх палітыкаў. Сапраўды назіраем такое, што вось не хацелася ўзгадваць увогуле гэтае прозвішча сёння ў сувязі з трагічнымі падзеямі, але, на жаль, мусім. Лукашенка там пра нейкі дыялог, псеўдадыялог кажа. Аднак вось што сёння былы кіраўнік
краіны сказаў пра забойства Рамана Бандарэнкі. Гэта ўвогуле суцэльны цынізм. Ён заяўляў, што нібыта спачувае бацькам, але яшчэ нядаўна той самы чалавек пагражаў бацькам забойствамі дзяцей, папярэджваў, што будзе балюча. Таксама казаў, каб закладнікаў сілавікі не бралі, каб людзям адрывалі рукі. Сёння Лукашенко паўтараў хлуслівыя словы следчага камітэту пра тое, што Раман святой памяці быў п'яны, яму стала дрэнна і яго даставілі ў больніцу. Лекары зняпраўдзілі гэтую інфармацыю, паказалі дакументы з доказамі моцнага збіцця, там, дзе таксама ўказана, што утрыманне этанолу 0 праміля. А вось послухаем, что сказал Лукашенко. Я вот искренне соболезную родителям. Когда человек уходит из жизни, это плохо. Тем более молодой человек. Естественно, я вчера поинтересовался, и сегодня утром, как идет расследование. А вчера я поручил председателю Следственного комитета, предупредил его, что это будет раскручиваться проблема, поэтому надо расследовать. Надо честно и объективно все расследовать. А сегодня утром, поскольку все же милицию начали обвинять в очередной раз, я позвонил генеральному прокурору и сказал генералу Шведу: возьмите под серьезнейший контроль это уголовное дело или какое там у них расследование. Чтобы не было потом, милиция сама расследовала, Следственный комитет, хотя у нас они отделены, Следственный комитет от милиции. Но задача Генпрокуратуры взять это под контроль. Все, берем под контроль, начинаем расследовать. Звычайны такі цынізм, антычалавечнасць, увогуле, шчыра кажучы, нават цяжка гэта слухаць, так і хочацца проста адключыць экран, калі чуем гэтыя словы. Да, сапраўды гэта так. Цынізм у сітуацыі яшчэ ў тым. Ён даручае старшыні следчага камітэта Наскевічу. Наскевіч вельмі любіў Купалаўскі тэатр. Вельмі часта туды прыходзіў. Але я спадзяюся, што калісьці прыйдзе рэвізор. Бо гэты спектакль ён таксама любіў. Як рэвізор прыйдзе ў адносінах усіх тых, хто сёння не ўзбуджае крымінальныя справы па фактам забойств і збіцця беларускіх грамадзян. Даручаць можна сколькі заўгодна. Даручыце Лукашенко следчаму камітэту расследаваць усе справы, паказаць народу, што ўсе тыя, хто здзейсніў злачынства, пакараныя. Даручыце гэта. Вы ў стане гэта зрабіць? Не. Вы не гарант Канстытуцыі. Народ гарант Канстытуцыі. Гэта трэба зразумець. Бо такой хлусні, якую мы чуем за апошнія дні, Еўропа не бачыла ўжо дзесяцігоддзямі. Гэта жудасна. Але гэта матывуе. Матывуе на тое, што мы павінны змяніць гэтую сітуацыю. Мы прагнем свабоды, і мы дойдзем да незалежнай свабоднай Беларусі. І ў гэтай Беларусі уже не будзе месца ні такім хлуслівым асобам, ні такім следчым, якія баяцца таго, каб узбудзіць крымінальную справу. Іх час прайшоў. Дзякую вам вялікі, спадар Павел, што ў гэты трагічны вечар завіталі ў нашу студыю. Павел Латушка, сябра прэзідыуму Каардынацыйнай рады, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, а таксама былы міністр культуры і былы амбасадар Беларусі, быў маім гаспадарства госцем. Вось як гаварылі, Лукашенко плявузгае, кажа, што справа нібыта на яго кантролі, на кантролі Генеральнай пракуратуры. Следчы камітэт выказаўся, што гэта дваровая разборка. Але ўсё ясна. З'явіліся новыя аматарскія кадры, відэаздымкі, калі ў двары на плошчы пераменаў Рамана Бандарэнку нясуць асобы ў цывільным, якія яго білі, а потым пад'язджае мікрааўтобус, як тыя, на якіх ездзяць гэтак званыя сілавікі, і грузяць Рамана ўнутр. На кадрах бачна, што мужчына супраціўляецца, то бок ён яшчэ быў прытомны. Пасля ж гэтага вывазу ў Раус Раман трапіць у шпіталь у стане комы. Давайте паглядзім гэтае відэа. Отпустите человека! Что вы творите, А вы, выметайтесь отсюда! Ленточки, пришли
Акцыя памяці Рамана Бандарэнкі прайшла і ў Кіеве. Да амбасады Беларусі ва ўкраіне людзі неслі кветкі, запальвалі знічы, узгадвалі таксама іншых ахвяраў тэрору з боку тых, хто ўтрымоўвае ўладу ў Беларусі. Сегодня чтят память погибшего накануне Романа Бондаренко и в Киеве. Люди несут цветы к посольству Республики Беларусь в центре украинской столицы. Также они собирались здесь и вчера вечером, как только стало известно о смерти Романа. Сегодня люди пришли с плакатами, на которых надписи «Дайте людям жить», «Я выхожу» и «Вы все причастны». Вы все причастны! Ну, когда убивают людей за их убеждения, это ненормально ни для какого человека, в принципе, без разницы, где он живет, в какой стране, в каком городе. Поэтому пришел поддержать своих братьев, сестер, которые по духу, как минимум, может, не по крови, но тем не менее. Вот. И если кто-то увидит в Беларуси, я вас просил бы, не сдавайтесь, ни в коем случае не сдавайте ваши интересы. Да, я из Беларуси. В знак солидарности, чтобы поддержать тех, кто выходит сейчас в Беларуси. Им это делать гораздо сложнее, им это делать гораздо важнее, им это делать. Но я просто могу выразить только в знак солидарности. Да, я сегодня с цветами и цветы в знак памяти Романа Бондаренко, вот, и почтить его память цветами, да. Я из Беларуси, я из Минска приехала недавно в поддержку. Вот. Это не должно быть так, я считаю, поэтому я здесь. Может быть, что-то хотели сказать белорусам? Я знаю, у меня друзья там сейчас. Боритесь, ребята, надо бороться, потому что вот так тоже не должно быть, чтобы просто ребята ни за что погибали. Я из Беларуси пришел сюда для того, чтобы высказать какую-то солидарность, да, для того, чтобы собраться всем вместе и еще раз вспомнить, да, что так происходить не должно. Я сегодня здесь, потому что у нас в Беларуси убивают людей за проявление гражданской позиции. Я думаю, что такие акции помогают людям в Беларуси понять, что все с ними, но все еще судьба белорусов зависит от белорусов, которые находятся в Беларуси. Им нужно это тоже понимать. Мені який жаль. Лукашенко вже відкрито забиває наших білорусів. Цинічно, нахабно, не боючись навіть відказності, бо вони відають, що відказності за ці злочини їх не буде. На сьогодні зібралися не тільки білоруси, а також і українці, щоб вшанувати пам'ять нашого героя. А його на смерть, я сподіваюся, що не буде напрасно, і ми скоро побачимо нашу вольну Білорусь. Также на акцию принесли памятный стенд с изображением Романа Бондаренко. На нем также упомянуты фамилии других жертв репрессий. Рядом со стендом зажгли свечи и принесли распечатанные портреты Лукашенко, которые зарисовали красным цветом. Из Киева Марина Ступак и Евгений Шевченко. Белсат. Дзякуем нашим украінскім калегам за вось гэты падрыхтаваны сюжэт з-пад амбасады Беларусі ў Кіеве. Між тым сёння падчас правядзення акцыяў памяці ва ўсёй Беларусі, у тым ліку падчас самой хвіліны маўчання 12:00 міліцыянты працягвалі затрымоўваць людзей, спрабавалі сарваць хвіліну маўчання. У Менску гэта атрымоўвалася горш, бо было, калі, напрыклад, некалькі тысячаў стаяць, альбо калі даўжэзныя ланцугі, дзе не бачна канца, яны баяліся прыехаць. Аднак у рэгіёнах шчыравалі мацней, гэтак сёння ў Берасці на некалькі гадзінаў затрымоўвалі таксама людзей, між іншымі, якія проста былі побач каля акцыі, як, напрыклад, спадарыню Лідзію, прафесара псіхалогіі. Ужо зараз рады прывітаць вас на свабодзе, па-першае, а таксама ў нашым эфіры. Вітаю вас, спадарня прафесар. Спасибо. Вы выкладаеце псіхалогію, і я думаю, што многія беларусы хочуць зразумець, як такое ўвогуле магчыма, што людзі зразумець іхны розум, як можна падчас хвіліны маўчання па забітым чалавеку, якога забілі калегі іхныя яшчэ нядаўна, хапаць у бусы новых людзей вось так нахабна. Як гэта можна патлумачыць, гэтую логіку? Вы знаете, для меня самой это, наверное, большая загадка. И вот сегодня, когда я оказалась в том месте, где люди на минуту замолчали с тем, чтобы почтить память невинно убиенного, подъехал бусик, и я не побежала. Я видела, что ко мне шли, потому что мне
честно говоря, мне интересны эти люди. Хотя я теоретически могу рассказать. Есть известные эксперименты Милграма о том, что границ жестокости человеческой нет. Но я всегда внутри, всегда надеюсь на то, что что-то человеческое лучше есть в душе этих людей. И мне всегда хочется понять самой, что же происходит. Ну и здесь уже, знаете, обычные вещи говорят. Да, люди боятся. Боятся потерять льготы, квартиры, деньги. Боятся потерять власть, потому что власть это для них тоже создает какое-то чувство безопасности. То есть много можно причин перечислять. Мне всегда интересен каждый отдельный человек. И здесь такое ощущение, что очень сложно прорваться во внутренний мир этих людей. Когда смотришь в их лица, в их глаза, в прорези этих масок, ты видишь какую-то стену, сквозь которую такое ощущение не достучаться. Поэтому я думаю, что это будет еще предметом больших размышлений, исследований. И самое главное, еще с 2006 года у меня появилось огромное желание помочь этим людям вернуть их человеческий облик. Это моя боль, моя профессиональная человеческая боль, потому что каждый человек — это ценность. И когда такую ценность превращают в такое жестокое животное, даже просто поведение, которое сложно может даже обозначить, мне всегда больно. И я им говорила сегодня, что мне больно смотреть на них, мне больно, что в них умирает человек. И в одном из интервью «Вечернему Бресту» я говорила, что эта ситуация, которая сложилась в нашей стране, это шанс не только для тех, кто стремится к свободе, стремится отстоять свое достоинство. Это шанс для тех, кто оказался пока по другую сторону. Они стоят перед выбором. И мне всегда хочется протянуть руку, чтобы помочь им сделать правильный выбор. Спадарня Лідія, але ведаем, што ўсё ж такі часам гэта удаецца, ўсё ж такі ёсць і следчыя, і сілавікі, якія пішуць рапорты аб адстаўцы, сыходзяць, не хочуць выконваць гэтыя злачынныя загады. То бок і там, па той бок яшчэ ёсць людзі, якія ўсё ж такі ёсць для іх надзея. Вы знаете, мне всегда хочется, чтобы они увидели, что если они сделают шаг навстречу нам, мы всегда поддержим. Их не будут преследовать, не будут упрекать, потому что в христианской традиции покаяние человека всегда приводит к его прощению. Сапраўды, і напэўна, вельмі хацелася б, каб ўсё ж такі нават злачынцы, каб яны перасталі рабіць злачынствы, каб людзі сапраўды, каб гэты проста гвалт увесь спыніўся і каб мы проста жылі ў свабоднай краіне. Спадарня Лідія, яшчэ одно апошняе пытанне. Тое, што мы зараз перажываем, пытанне такое, як увогуле людзям захаваць таксама сваё такое псіхічнае здароўе, бо многіх людзей, напэўна, не вытрымоўваюць нервы ад гэтых падзеяў. Вы знаете, здесь самое главное — это чувство солидарности, которое существует между людьми. Вот сегодня мы встретились в РОВД 7 человек. Мы не знали раньше друг друга. Нет, правда, я одну знала, моя бывшая студентка, мы с ней встретились и оказались вместе в РОВД, но остальных людей не знали. И вот оказалось, мы начали разговаривать, общаться, и появилось вот это чувство поддержки, солидарности очень быстро. Родственники стали звонить, знакомые. И вот в таких обстоятельствах, когда вы находитесь, может быть, в отчаянии, в разочаровании, когда надежда уходит, очень важно всегда сделать звонок другу, с кем-то поговорить, выйти на улицу, да, обратиться к друзьям. И вот это самое важное, что происходит в нашей стране. Вот эти шаг навстречу, шаг доверия и развитие вот этой взаимоотношений, солидарности, поддержки, через которую развивается чувство собственного достоинства, свободы внутренней, то, к чему мы, в общем-то, так стремимся. Поэтому я тоже периодически могу переживать это отчаяние, но я знаю, что нас много, что правда всегда на нашей стороне, и она всегда победит. И вот эта вера в то, что правда, истина, добро, они всегда побеждают, нужно
подкреплять друг друга, поддерживать друг друга, подставлять плечо. Если я вижу, что кто-то находится в таком унылом состоянии, обязательно буду разговаривать, буду поддерживать. И вот сегодня, когда меня отпустили из РОВД, мне позвонила жена одного задержанного, и мы с ней говорили. Она осталась дома вот, без мужа и на руках с пожилыми родителями. Я понимаю, что ей тяжело. Мы просто с ней говорили о том, что эта ситуация объединила нас, незнакомых людей. Она объединила нас в стремлении вот к этой справедливости и к правде. Это совершенно замечательные вещи. Сапраўды, так, яно і ёсць, спадарня Лідзія. Хацеў вам вельмі моцна падзякаваць за гэтыя словы падтрымкі для ўсіх нас, для нашых телеглядачоў. Спадарня Лідзія, прафесор псіхалогіі з Берасця, была маім і спадарства госцем. Ну, ўсё ж такі, лыжка дзёгцю. Не ўсе далучыліся сёння да нацыянальнай жалобы, да памяці і малітвы, ці хаця б не перашкаджалі іншым. Гэтак у Менску на Каменнай горцы жанчына нагамі скідвала знічы, пакінутыя салідарнымі беларусамі. Яшчэ адна раскідвала кветкі. У Берасці жанчына пагражала выклікаць міліцыю на мітынгоўцаў, а камунальнікі выслужваліся і стараліся як мага хутчэй папрыбіраць кветкі з вуліцаў. Што праўда, у сталічнай Каменнай горцы жыхары ўсё ж такі змусілі тую жанчыну папрыбіраць разбітыя знічы. Далей відэа без каментара. Ланцуг памяці студэнтаў каля медычнага універсітэту адбыўся ў сталіцы на праспекце Дзяржынскага. У студэнцкім чаце з'явілася інфармацыя, што пасля сканчэння акцыі пад'ехалі чорныя варанкі 21 стагоддзя, альбо так званыя сінія бусікі. І былі затрыманыя, прынамсі, 3 чалавекі. На самом деле очень печально, потому что парень был молодой, вся жизнь еще впереди. 30 лет, 31 год – это точно не возраст для смерти. И меня, в принципе, возмущает максимально эта ситуация, когда я боюсь в своей стране жить и что-то делать. Было бы, конечно, хорошо, если бы действительно началась забастовка. Возможно, для нашего режима это единственное, что может действительно сильно на него давить. Но, наверное, на данном этапе все еще наши люди не готовы к таким мерам. Поэтому хотя бы мирный выход, воскресенье на акцию, я думаю, это было бы хорошо уже. Смерть Романа Бондаренко не может не затрагивать каждого белоруса, и я считаю, что наш гражданский долг выходить и как-то напоминать, как минимум тем, кто проходит мимо, проезжает, о том, что это происходит в нашей стране. Тридцатиаднагадовы Роман Бондаренко, былы спецназавец з вайсковай часткі 3214, былы дырэктар крамы, выпускнік Акадэміі мастацтваў, які вучыў маляваць дзетак. Таленавіты чалавек, які рэалізоўваў свае ўменні і таленты. Таленавіты, але таксама адважны. Калі асобы ў балаклавах выйшлі зразаць стужкі нацыянальных беларускіх колераў, Роман выйшаў. Яны зрывалі стужкі, палілі іх балончыкамі. Цяпер яны забілі чалавека. У гэты чарговы сумны вечар нацыянальнай жалобы зараз з намі на сувязі моя калега Галіна Абакунчык, якая працуе на плошчы пераменаў. Галіна, зноў перадаю табе слова. Дзякуй вялікі. Мы якраз стаім каля таго самага плота, пра які вы згадвалі, і каля тых самых стужак, за якія загінуў гэты малады чалавек. Вот менавіта тут ён выйшаў абараняць гэтую нацыянальную годнасць, бо колеры бел-чырвона-белыя у Беларусі гэтыя пратэсныя дні, яны з'яўляюцца не толькі нацыянальнымі сімвалямі, але і колерамі пратэстаў. Менавіта таму Роман выйшаў, каб абараніць сваю нацыянальную годнасць.
менавіта за гэта ён і загінуў, за гэта ён быў забіты. Я нагадаю, што а тут зараз са мной, дарэчы, першым распавесці, што тут адбываецца зараз, я толькі скажу, што акцыя працягваецца, жалобная акцыя памяці, але тут ёсць чалавек. Добрый день. Я прошу прабачэння. Вы, я так разумею, мясцовы жыхар, да? Вы нешта ведаеце пра гэтую ситуацию? Ну, как вам сказать, ведаю только понаслышке с бульвара Шевченки здесь. Ну, это сусед. Вы суседний микрорайон. Слышал, что он просто запытал у Фейсбуку, у Твиттере написал, что я выхожу. Последняя его надпись была, он не знаю, где он, с какого дома тут, но тут пришли срезать ленточки. И он пришел просто запытать, чего вы взрываете. Ну, как бы сказать, каратели так сказали, спросили, ты что, борзый? Ударили, вроде бы, говорят, его об эту будку. Вот. Ну, а потом началось такое, что они начали его выносить, и у Бусевщине говорили, что он потом колыхался, этот бус, после того, как его занесли. Ну, это рассказывали те люди, які тут живуть, які тут бачили? Да, которые тут бачили, да. У центральном РУВД его вроде бы как бы 2 часа продержали, не вызывали допомогу. Ну, а потом вызвали, врачи сказали, что шанс 1 из 1000. Что вы про это скажете, что вы думаете про это? Беспредел. Беспредел. Всеогульное, не всеогульное, это, как сказать, не знаю, даже слов нема, просто их... Не могу даже сказать, как это сказать. Як вы это порівняєте з тими заявами, що Беларусь это мирная країна, мирная Беларусь для народа? Мирная это пора до времени. Мы столько были мирными. На 26 годов должны были уже какие-то опрелости у Креслі появиться. Вот. Як ви уявляєте ближайшее будущее, ближайшие хотя бы дни, месяцы там в Беларуси? Я уверен, что сидим. Уверен, что сидим, и это будет чекать, ему только чекать. Сам он не зайде, бо сразу будет трибунал, ему и Захаренко, Завадский, и метро, все будет. Только чекать. С грошами, самолет, кто его прийме, не знаю, какая країна. Не могу сказать. Ну, а так, что он, я говорю, что вот это получилось так, что он наделил властью такой милициантом, которые знают, что им ни за что ничего не будет. Вот так вот сбивают людей. Это правовая держава. Какая она правовая? Она только на белорусском телебаченні правовая. Дякую вам велике. Дякую. Я нагадаю, що от тут збираються люди, тут каля 200 чоловік, які тут знаходяться увесь час. Але гэта люди, які не одні ті ж. Вельми холодно. І вельми многі люди приходять, кладуть свічки, моляться і сходять. На їх місце приходять нові. Бачимо, тут от розміщені так само плакати, сцяжкі з пагоняй і вельмі шмат кветак. І люди увесь час ідуць, хаця позні вечар, але увесь час падходзяць з новымі кветкамі, з новымі сцяжкамі і лампадкамі, з малымі дзецьмі. Тут мясцовыя жыхары. Тыя дзеці, якіх Роман вучыў мастацтву. Зноў бачым людзей, якія той же самы плод перамен, ці, як это сказаць, такая дошка гонору, што ли. Цяпер она уже прысвечана Роману Бондаренку. Люди час ад часу скандуюць лозунги «Жыве Беларусь», мы верым, можем, пераможем, адзін за ўсіх і адзін за аднаго. І калі нашим слухачам і глядачам чутно, то машины, якія проезжаюць мимо, яны увесь час сігналяць на знак солідарнасці з той акцыі, жалобнай акцыі, якая праходзіць тут на месцы перамен, а зараз яшчэ і плошча перамен, двор перамен, плошча Свабоды зараз займелі яшчэ парковку жалобную, як мемарыял памяці Романа Бондаренки. Дякую вялікі. Галіна Бакунчык працавала
з плошчы пераменаў у сталіцы цягам гэтых дзён апошняга дня і ўчорашняга вечара. Там прайшлі ўжо, напэўна, ледзьве не дзясяткі тысячаў чалавек, таму што кожную гадзіну падыходзяць новыя людзі, якія падыходзяць, ставяць знічы, прыносяць кветкі, уздымаюць наш нацыянальны беў-чырвона-белы сцяг, за колеры якога забілі, закатавалі 37-гадовага Рамана Бандарэнку. Спадарства, гэта трагічныя дні працягваюцца ў гісторыі Беларусі. Зараз час нацыянальнай жалобы. У нядзелю марш па ўсёй краіне. О 12 гадзіне марш адважных, марш смелых. Але вельмі важна, каб вось гэтыя ахвяры за свабодную Беларусь, каб яны не былі дарэмнымі, каб Беларусь сапраўды была свабодная, каб зло было пакаранае. Я з вами на сёння развітваюся, а напрыканцы «Магутны Божа», адзін з нашых нацыянальных гімнаў на плошчу пераменаў перад морам кветак і людзей. Над Беларусяй тиха и ветла, рабцы промени своей хвалы. Дай пору пошли в молот, раби свободной, раби счастливой, краину нашу и наш народ. Раби свободной, раби счастливой, краину нашу и наш народ. Несуцяшальны боль страты і агульнанацыянальная салідарнасць. Беларусь смуткуе з нагоды гвалтоўнай гібелі Менчука Рамана Бандарэнкі. Гэтую ды іншыя падзеі дня падсумуем у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Добрый вечар. Стыхійныя мемарыялы па ўсёй краіне. Беларусь смуткуе па Раману Бандарэнку. Во всех же дворах сейчас всякие активности проводят. И театры какие-то выступают, и музыканты выступают, и там и футболисты приходят, играют в футбол с детьми, там учат чему-то. Ну вот он, как художник, приходил с детьми, рисовал. А паводле жмусу у дваравым канфлікце загадаў разобраться Лукашенко. Естественно, я вчера поинтересовался, и сегодня утром все же милицию начали обвинять в очередной раз. Я позвонил генеральному прокурору и сказал генералу Шведу: возьмите под серьезнейший контроль это уголовное дело. Вердикт виноваты. Криминальные присуды для удельников протестов. Я не думала, что так, что оправдают. Либо даже срок меньше, но не 3 года за такое.
Я выходжу. Апошнія словы Менчука Рамана Бандарэнкі, які загінуў у выніку збіцця ва ўласным двары толькі праз тое, што папрасіў невядомых у масках не здымаць бел-чырвона-белых стужак. Сёння ўшанаваць ягоную памяць выйшлі людзі ледзь не ў кожным горадзе Беларусі. З мінулыя ночы і цягам усяго дня яны неслі на плошчу Пераменаў кветкі і знічы. Падрабязней Михаил Пранович. Не забудем, не простим, не забудем, не простим. На плошчы Пераменаў гэтую ноччу не спалі. Сябры, знаёмыя, суседзі і проста салідарныя людзі з іншых раёнаў Менску прыходзілі ўшанаваць памяць Рамана. З сабой неслі кветкі, запальвалі свечкі. Шум ад гудкоў аўтамабіляў не спыняўся да глыбокай ночы. Это ужасно. Это как будто всех нас убили. Вот вчера парень был сын у матери, а сегодня его нет. Я не мог даже представить, что такое возможно в мирной Беларуси, что белорусы будут убивать белорусов. На его месте мог бы быть я, могли бы быть вы, мог бы быть любой из тех, кто сегодня пришел сюда, любой из тех, кто остался дома. Поэтому я счел для себя необходимым сегодня прийти сюда, показать, что мы не согласны, показать, что мы не забыли, что мы не простим и мы не смиримся. Пра маці Рамана цяпер клапоціцца ягоная стрыечная сястра. Да канца паверыць у тое, што здарылася, сваякі забітага ўсё яшчэ не могуць. Я стараюсь ее ограждать от вообще всего, потому что мы все ночь не спали. Такое горе. Поэтому, она тяжело. Мы были все в разных комнатах, но я слышала, как она всю ночь плакала. Плачуць пра Рамана не толькі дарослыя, але і дзеці. Он очень спокойный человек. Спокойный человек очень был у нас. Фотографии видели. Своих детей у него не было, но с детьми здесь на площади он очень часто возился, рисовал, обучал рисованию. Не только взрослые, но и дети очень хорошо помнят, знают и переживают. Но это насилие, убийство, избиение людей. Этот беспредел, когда суды вообще никак... Я вообще не знаю, что это за суды. Милиция, это разве милиция? Они разве наши защитники? Это кошмар, просто кошмар. Словы спачування блізкім Рамана Бандарэнкі перадаюць па ўсёй Беларусі, а поўдні, уздоўж дарог Менску і іншых гарадоў сёння стаялі ланцугі салідарнасці. Памяць загінулага ушанавалі хвілінаю маўчання. Вялікі смутак, вялікі боль. Вельмі спачуваю бацькам Рамана і всім, хто был побач з ім, хто любіў, хто працягвае любіць. Это национальная трагедия нашего народа. Вот в собственном доме вышел во двор и не вернулся. Посмел ответить зверью. Они за это его убили. А мы солидарны со всеми, кто против насилия. И будем стоять до конца. У памяць пра забітага білі званы як каталіцкіх, так і праваслаўных святыняў. Сотні вернікаў сёння прыйшлі на паніхіду ў гонар Рамана. Михаил Пранович, Белсат. Раман Бандарэнка яшчэ адна незаменная страта ў змаганні Беларусі за дэмакратычную будучыню. Гэтак гвалтоўную смерць пракаментавала прадстаўніцтва еўразвязу ў нашай краіне, ды запатрабавала пакараць забойцаў. Спачуванні блізкім і заявы на адрас сілавікоў да Александра Лукашэнкі гучалі з-за мяжы. Адкуль пачулі галасы салідарнасці і як можам уплываць на войскі Лукашэнкі, Юлія Цяльпук. Беларусы, якія не на радзіме, у тым ліку з-за рэпрэсіяў, прыйшлі сёння з кветкамі, знічамі і сцягамі да амбасады ў Беларусі. В Беларуси убивают людей во дворах, просто так. Человека могут выцепить из толпы, а вечером увезти в морг. Я так вельмі жорстка скажу, што сярод фашыстаў былі людзі. Тое, што сёння адбываецца, гэта сапраўдны эсэс.
Лічба затрыманых падчас мірных акцыяў за 3 месяцы перавысіла 17 тысячаў чалавек. Хапаюць на праспектах, у крамах, пад'ездах і ў дварах. Шмат хто са збіваных быў на валаску ад смерці. Все гэтыя выпадкі, яны патрабуюць вельмі сур'ёзных разбіральніцтваў. Але мы бачым, што ёсць палітычны сігнал з боку Лукашенка, які сказаў, што той, хто датыкнецца да міліцыі, мы падбіваем рукі. І фактычна это такі непрыхаваны сігнал на ўседазволенасць з боку супрацоўнікаў унутраных органаў. Праваабарончы цэнтр «Вясна» усклаў вінаватасць за новую палітычную смерць на сілавыя органы і асобаў, якія аддаюць загады. З ініцыятывы Эстоніі, Бельгіі, Нямецчыны, Францыі і ЗША ў Радзе бяспекі ААН абмеркавалі беларускі крызіс, заклікалі нелегітымную ўладу спыніць гвалт і правесці сумленныя выбары. Прадстаўнік Эстоніі узгадаў папярэдняе паседжанне Рады ў справе Беларусі 2-месячнай даўніны. На жаль, з таго часу сітуацыя не палепшылася. Наадварот, узмацніўся гвалт. Мы чулі пра новыя выпадкі катаванняў, гвалтоўных знікненняў, сексуальнага гвалту і іншых злачынстваў ды зневажанняў. На пачатку лістапада 16 краінаў чальцоў Арганізацыі бяспекі і супрацы ў Еўропе перадалі ў камітэт правоў чалавека АБСЕ незалежную справаздачу са сведчаннямі фальсіфікацыі выбараў 9 жніўня і доказамі масавых рэпрэсіяў пасля галасавання. Прадстаўніцтва еўразвязу ў Беларусі чакае адказу Еўропы і заклікае да празрыстага расследавання жорсткіх дзеянняў сілавікоў. Пасля чарговай трагічнай навіны былы амбасадар Літвы ў Беларусі, міністр замежных справаў Літвы Лінас Лінкевічус у твітары напісаў: «Шакаваны смерцю Рамана Бандарэнкі. Мае самае глыбокія спачуванні ягонай сям'і і сябрам. Раману было ўсяго 31 год, неймаверны цынізм, жорсткасць рэжыму і тупое ігнараванне ім памкненняў людзей да пераменаў». Старшыня Еўракамісіі унесла беларускае пытанне ў гэтак званы пакет хуткага рэагавання. Беларусы просяць дэмакратыі. Напружанасць у Нагорным Карабаху зноў узрасла, і атручэнне Алексея Навальнага уяўляе сабой яшчэ адно парушэнне міжнароднага права расійскім кіраўніцтвам. У гэтыя месяцы Еўрапейскі Саюз заняў выразную пазіцыю па ўсіх гэтых падзеях. І я лічу, што цяпер прыйшоў час на рашучыя дзеянні. Лукашенка ж сёння ў сваім 4-гадзінным інтэрв'ю шэрагу замежных СМІ і тэлеканалу АНТ назваў мірныя пратэсты спробаю неканстытуцыйнага перавароту, абвінаваціў замежных палітыкаў у недакладным ацэньванні сітуацыі і выказаў спачуванні бацькам Рамана Бандарэнкі. Это будет раскручиваться проблема, поэтому надо расследовать. Надо честно и объективно все расследовать. А сегодня утром, поскольку все же милицию начали обвинять в очередной раз, я позвонил генеральному прокурору и сказал генералу Шведу: возьмите под серьезнейший контроль это уголовное дело или какое там у них расследование. Першую крымінальную справу за больш як 3 месяцы забойства, узбіцця, здзекаў і гвалту над мірнымі дэманстрантамі. Юлія Цельпук, Белсат. Працягваюць караць беларусаў таксама за супраціў і нібыта гвалту дачынення да сілавікоў. Чарговыя прысуды сёння прагучалі ў рэгіёнах. 2 гадамі турмы пакаралі маладзёна з Бабруйску, збітага ж падчас жнівеньскай акцыі пратэсту жыхара Слуцку адправілі ў калонію агульнага рэжыму на 3 гады. Падрабязнасці ў Насты Кахановіч. 3 гады пазбаўлення волі родны Рамана Караневіча шакаваныя. Маці хлопца стала блага, з суда яе вывезла хуткая. 29-гадовы Раман Караневіч гуляў з братамі 10 жніўня ў Слуцку. Да кампаніі падышлі міліцыянты і сталі пытаць, хто з іх крычаў «Жыве Беларусь». Кто кричал? Я им ответил: никто. Они еще раз спросили, кто кричал. То есть брат разговаривал по телефону вообще, теоретически. Я ответил еще раз: никто. Брат не понял, то есть он договорил, наверное, по телефону, наклонился вперед и начал убегать. Паводле пацярпелага міліцыянта Івана Ганчарэвіча далей Раман ударыў яго па галаве так, што пайшла кроў і заліла яму вочы. Сам Раман прызнаў на судзе, што, магчыма, кінуў у паветра нейкі прадмет, але намеру трапіць у міліцыянта не меў. Не было крови, ничего, я видел это. Видел, как сотрудник поднялся и побежал дальше за братом. Паводле сведчанняў міліцыянта, Раман быў у міліцэйскай машыне да 11 гадзіны
вечара, а паводле пратаколу затрыманне адбылося а 2:00 ночи. У любым выпадку пасля затрымання мужчына трапіў у шпіталь. 2 ребра сломанных было, на позвоночнике перебито было, нога перебита, глаз, кровоподтеки и так далее. Синяки, ссадины. Жонка Романа за 3 месяцы бачыла яго толькі аднойчы на дазволеным спатканні. Уся камунікацыя праз лісты. Скучаю очень, пишу, и, как всегда, тревога на сердце. Как там мои любимые? Все ли у вас хорошо? Сваіх дзяцей Роман не бачыў з моманту затрымання. Супраць мужчыны распачалі крымінальную справу паводле другой часткі 363 артыкулу і адправілі яго ў Жодзіна. Я не думала, что так, что оправдают. Либо даже срок меньше, но не 3 года за такое. Просто вот сидеть ни за что. Таксама на 3 гады калоніі агульнага рэжыму учора ў Гомлі асудзілі мужчыну паводле 364 артыкула крымінальнага кодэксу. Ён распыліў пярцовы газ у вочы амапаўцам і цалкам прызнаў віну. Цяпер у справах за супраціў ці гвалт у дачыненні да міліцыянтаў праходзяць некалькі дзесяткаў чалавек. Наста Каханович, Белсад. Плюс 1167 асобаў. Чарговы рэкордны прырост новых інфікаваных каронавірусаў за сотні зазнала Беларусь. Абавязковы масачны рэжым пачаў дзеяць спачатку ў рэгіёнах, затым у сталіцы. Ці прыслухоўваюцца да рэкамендацыяў беларусы, спраўдзіла Алена Дубовік. Масачны рэжым увялі фактычна на траціне тэрыторыі Беларусі. З учора абавязковую захада стала і ў Менску. Цяпер без маскі нельга карыстацца грамадскім транспартам і наведваць усе гарадскія аб'екты. Клиенты по желанию были вот до вчерашнего дня. И на самом деле еще все не привыкли. То есть мы положили маски для клиентов при входе, да, написали, что обязательно масочный режим, но клиенты приходят, ой, нет маски, забыл, ну вот мы выдаем. Правілы рэжыму выклікаюць не адно пытанне. Гэтак штрафаваць за адсутнасць маскі не будуць, але кіраўнікі арганізацыяў, дзе будзе здзейсненае такое правапарушэнне, зазнаюць адказнасць. Праўда, ім дазволілі не абслугоўваць кліентаў без масак. Отказывать каждому клиенту, ну, на самом деле и так с ковидом ситуация такая, что мы боремся за каждого клиента. Если придет ко мне клиент и скажет, я болел ковидом, уже переболел, мне маска не нужна. Я ее одевать не буду. Ну вот что я буду делать? Отказывать в услуге и терять деньги? Ну вот для меня это, как для предпринимателя, очень такая, ну штрафуйте, значит, людей, которые ко мне приходят. Не ўсе пасажыры грамадскага транспарту надзяваюць маскі. У крамах пакупнікоў, якія выконваюць пастанову Менскага гарвыканкаму, паболела, але ўсё яшчэ сустракаюцца тыя, хто не думае пра бяспеку людзей навокал. Это уже от людей зависит, понимаете? Как они относятся. Вот я, например, не хочу заразить кого-то и самому заразиться. Получается, я положительный, а есть отрицательные герои. Просто что забыла маску дома, поэтому у меня как бы дети дома, ну, я спешила. Я ношу сегодня первый день, потому что я из дома не выходил еще. И пока был в магазине, видел только 2 человек без масок. А так в основном все в маске. Ну, я знаю, что сами работники магазина заставляют маски одевать. Очень много недобросовестных, поэтому надо наказывать, заставлять. Я знаю по своему мужу, я каждый день с ним ругаюсь, чтобы одевал маску. Он даже в поликлинику без маски ходит. Менскі гарвыканкам абяцае ўзмацніць захады ў выкананні рэжыму сёння. Некаторыя дактары, з якімі нам удалося паразмаўляць, дзівяцца, што рэжым не ўвялі яшчэ ўвесну. А цяперашняе рашэнне, кажуць у адной з інстанцый гораду, было нечаканасцю для эпідэміолагаў. Масочный режим – это такое дело, что можно было уже давно его ввести. Инстанция не принимала никакого участия, насколько я знаю. Вот, то есть это было принято в исполкоме, где-то там наверху. Без дакладных захадаў кантролю за выкананнем пастановы з масавым нашэннем масак могуць паўстаць праблемы. Только сейчас около 80% людей действительно надела маску в транспорте, в метро, в общественных местах. Как будто нужно было сказать именно сверху, что, ребята, все, игры закончились, давайте надевать маски. Как будто не хватило осознанности, когда просто доктора говорили, когда просто писали. И, как и любое мероприятие, когда нет контроля, оно может уходить на спад.
Сусветная арганізацыя здароўя заклікае закрываць нос і рот у грамадскіх месцах ды рэгулярна змяняць маску на новую. Алена Дубовік, Белсат. Пераслед журналістаў, ператрусы, зняцце накладу. Ціск на незалежныя медыі ўзмацняецца. Гэтым разам міліцыя прыйшла ў рэдакцыю газеты «Народная воля». Таксама з ператрусам завіталі да фотографа «Новага часу» Дмітрия Дмітриева у межах крымінальнай справы аб масавых закалотах. Пра чарговы дзень рэпрэсіяў Діяна Радкевіч падрабязней. Ама приехал в редакцию «Народной воли» и вынял весь сегодняшний тираж газеты. Приехали просто несколько человек в штатском. Они же вскрыли. Походили, посмотрели, как дедушки берут газеты, попросили переостановить все это. Я сказала, нет, у вас нет оснований, покажите документы, на каком основании вы приехали, и угрожаете забрать весь тираж. Ну, в результате они после долгих переговоров, видимо, с руководством по телефону вызвали ОМОН. Затрымали кіроўцу, які прывёз асобнікі. Цяпер машына і наклад газеты 25 тысяч экземпляраў у ленінскім РУС. Будуць праводзіць праверку ў межах крымінальна-працэсуальнага кодексу. Прычына ў рэдакцыі дагэтуль не паведамілі. Никаких предпосылок не было, прежде угрозы не поступали. Органы сёння завіталі і да журналісткі з Бярозы Тамары Шчапёткінай, у якой правялі вобшук. Двойчы ў дачыненні Тамары заводзілі крымінальныя справы за паклёп і за знявагу. Двойчы і спынялі. Прычынаў сённяшняга ператрусу журналістцы не растлумачылі. Была забрана нават тэхніка, якая не мае дачынення. Былі канфіскаваны блокноты і рабочыя запісы як журналісткі яе. Это сведчыць пра тое, што тыя крымінальныя справы, якія ўзбуджаныя былі раней, это проста нагода для того, каб збавіць актыўнасць Тамары Шчапёткінай ў гэтым рэгіёне. 15 сотняў за ўдзел у пратэсце далі фатографцы Кацярыне Мядзведзевай, якую затрымалі учора падчас працы на маршы людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Ад панядзелка ўжо 8 журналістаў адправілі адбываць арышт. Такой сукупнасці ціску, такой сукупнасці рэпрэсій, розных форм, вот тое, што зараз адбываецца, ніколі не рэгістравалася. У нас былі сотні затрыманых у 2010-2011 годзе, ну але на сённяшні дзень у нас ужо больш за 400 выпадкаў розных фактаў рэпрэсій, і все гэта менш, чым за 3 месяцы. Не знаходзіць падтрымання ціск на незалежныя СМИ і ў бальшыні апытаных нами віцяблянаў. Ты же можешь оценить информацию только адекватно, оценивая ее с разных сторон. Это должны быть альтернативные источники. И выбор есть всегда. Зависит от того, что ты хочешь читать. Поэтому, на мой взгляд, какой бы ціск ни был, заўсёды наш человек знойдет ту правду, якая есть. Ту информацию, которую я получаю, мне достаточно из тех источников, которые мне доступны. Спасибо, до свидания. Пускай бы были независимые. Они критику, может быть, какую-то делают, может быть, что-то. Может быть, иной раз даже и правильно, что критику делают. За 3 месяцы пратэстаў нашых калегаў затрымлівалі больш за 300 разоў. Больш за 60 разоў пакаралі арыштам ад 3 до 30 сотняў. Діяна Радкевіч, Белсат. Улады прадумваюць новыя захады, як супрацьстаяць непажаданым для сістэмы беларусам. Гэтак дэпутаты Палаты прадстаўнікоў прапрацоўваюць законапраект, які дазволіць пазбаўляць грамадзянства. Напрыклад, за ўдзел у тэрарыстычнай або экстрэмісцкай дзейнасці ці за прычыненне цяжкой шкоды інтарэсам краіны. Ці мае шанец на існаванне такая задума і што пра яе мяркуюць самыя грамадзяне? Анастасія Русецкая. Пазбавіць грамадзянства не толькі тэрарыстаў ды экстрэмістаў, але і тых, хто, цытата, прычыніць цяжкую шкоду інтарэсам краіны. Адпаведны законапраект рыхтуюць дэпутаты Палаты прадстаўнікоў. Анансавала яго сябра камісіі правоў чалавека, нацыянальных стасункаў і СМІ Марыя Васілевіч. Прадугледжваецца магчымасць страты беларускага грамадзянства з прычыны ўдзелу ў тэрарыстычнай і іншай экстрэмісцкай дзейнасці або прычынення цяжкай шкоды інтарэсам Беларусі. Меркаванне апытаных нами громадянаў поделились. Значит, есть на самом деле люди, которые экстремисты и которые могут нанести вред. А можно, опять же, преследовать людей, которые не являются экстремистами. Поэтому тут, мне кажется, одного такого однозначного мнения не может быть. Оно, может быть, и надо такой закон принять. Но кто будет подведен потом под этот закон? Это рычаг давления, чтобы запугать народ, чтобы они меньше выходили, потому что
И государство против этого, ну, им это не нравится, что люди выходят. И это один из рычагов давления. Это неправильно, это не по Конституции. Та, что у нас есть, не дает права отнимать гражданство у человека. Паводле нашай канстытуцыі грамадзянства не можа быць пазбаўлены ніхто. Грамадзянін Беларусі заўсёды застаецца грамадзянінам Беларусі. Все законы, которые обсуждаются, проголосовываются, это законы и это политическая воля одного человека, господина Лукашенко, ныне не являющегося президентом Республики Беларусь. Міс Беларусі 2018 запэўнівае, навацыі ў пазбаўленні грамадзянства закрануць выключна тых грамадзянаў Беларусі, якія ёсць імі не па нараджэнні. Аднак, каб атрымаць грамадзянства Беларусі, замежнік мусіць адмовіцца ад грамадзянства іншых краінаў. Калі выконваць літару існуючага закона, тыя, у каго ёсць два грамадзянства і грамадзянства Рэспублікі Беларусь не ад нараджэння, па ідэі, у іх няма грамадзянства іншай краіны. І пазбаўляць іх грамадзянства Рэспублікі Беларусь гэта пакідаць без эфемернай, але абароны дзяржавы. Грамадзянства – гэта дамова паміж людзьмі і дзяржавай. У гэтым выпадку мы маем парушэнне грамадзянскай дамовы з боку дзяржавы, зазначае Вольга Харламова. 3 месяцы таму прыняццё такога закона было неверагодным. Вот сёння я скажу, што чаму не? Мы паступова прызвычваемся жыць у сітуацыі таго, што зараз называюць прававога дэфолта. І зноў-такі мяне, як перш за ўсё юрыста, а ў другім шэрагу палітолага, мяне палохае такая сітуацыя. У якасці адмоўнага прыкладу эксперты згадваюць гісторыю Тадеуша Кандрусевіча, якога не пусцілі ў краіну пры тым, што ён грамадзянін Беларусі. Анастасія Русецкая, Белсат. Гэта былі ўсе навіны ў аб'ектыве. Сачыце за актуальнай інфармацыяй у нашым тэлеграм-канале Белсат. Зычу вам добрага вечара. Да сустрэчаў.